Евангелие паводле Мацвея. Езус сказаў сваім вучням: «Не думайце, што я прыйшоў адмяніць закон ці прарокаў. Не адмяніць прыйшоў я, а выканаць, бо сапраўды кажу вам, пакуль не міне неба і зямля, ніводная йота, ніводная рыска не зменіцца ў законе, пакуль не збудзецца ўсё. Таму, калі хто парушыць адну з гэтых найменшых запаведзяў і навучыць гэтаму людзей, той найменшым назавецца ў валадарстве нябесным. Хто ж выканае і навучыць, той вялікім назавецца ў валадарстве нябесным. Бо кажу вам, калі справядлівасць ваша не пераўзыдзе справядлівасці кніжнікаў і фарысеяў, то вы не ўвойдзеце ў валадарства нябеснае. Вы чулі, што было сказана продкам: «Не забівай, а хто заб'е, падлягае суду». А я кажу вам, што кожны, хто гневаецца на брата свайго, падлягае суду. Хто ж скажа брату свайму рака, падлягае сінедрыёну, а хто скажа неразумны, падлягае гіене вогненнай. Таму, калі прынясеш дар свой да ахвярніка і успомніш там, што брат твой мае нешта супраць цябе, пакінь дар свой перад ахвярнікам і ідзі спачатку памірыся з братам сваім. А тады прыйдзі і прынясі свой дар. Мірыся з праціўнікам тваім хутка, пакуль ты з ім яшчэ ў дарозе, каб праціўнік не аддаў цябе суддзі, а суддзя не аддаў цябе слугу, і каб не ўкінулі цябе ў вязніцу. Сапраўды кажу табе, не выйдзеш адтуль, пакуль не аддасі апошні грош. Вы чулі, што сказана: «Не чужалож». А я кажу вам, кожны, хто з пажадлівасцю глядзіць на жанчыну, ужо учыніў з ёю чужалоства ў сваім сэрцы. Калі правае вока тваё спакушае цябе, вырві яго і адкінь ад сябе. Бо лепей табе, калі загіне адзін з тваіх членаў, чым усё цела тваё будзе кінута ў гіену. І калі правая рука твая спакушае цябе, адсячы яе і адкінь ад сябе. Бо лепей табе, калі загіне адзін з тваіх членаў, чым усё цела тваё пойдзе ў гіену. Сказана, калі хто адпускае жонку сваю, няхай дасць ёй разводны ліст. А я кажу вам, кожны, хто развядзецца з жонкаю сваёю, акрамя як з прычыны распусты, той даводзіць яе да чужалоства, а хто ажэніцца з разведзенаю, той чужаложыць. Вы чулі, што сказана было продкам: «Не прысягай фальшыва, а выконвай перад Богам прысягі свае». А я кажу вам, не прысягайце наогул, ні небам, бо гэта пасад Божы, ні зямлёю, бо гэта падножжа ног ягоных, ні Єрузалемам, бо гэта горад вялікага караля. Ні галавою сваёй не прысягай, бо не можаш ніводнага воласа зрабіць белым або чорным. Няхай будзе слова вашае так, так, не, не, а што звыш гэтага, тое ад злога.